Давайте, думайце. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Усім салют. Прывітанне. А мы тут каляровыя гульні праводзім. Далучайцеся. Спачатку, Палінка, правілы раскажы. Ну, вядома, глядзіце, перад Цёмам я паклала аловак чырвонага колеру, а перад Топам жоўтага. І мы павінны назваць рэчы такіх жа колеру. Я чырвонага, а Топа жоўтага. Так. Хто больш успомніць, той і пераможа. І пачынае. Магу я. Ну, давай, Цёмачка. Так, мой чырвоненькі аловак уяўляе, што ён суніцы, смачныя такія, самі ў роцік просяцца. Цудоўна! А мой жоўценькі аловачак за некалькі секунд можа ў сонейка ператварыцца. Малайчына! А тады мой чырвоны аловак чырвоным сігналам святлафора стаў і кажа: «Стоп, машыны!» Малайчына, Цёмачка! А мой жоўты таксама ў жоўты сігнал светлафора ператварыўся. Так несумленна, Палінка, скажы, я першы святлафор прыдумаў. Няхай Топа іншае слова называе. Ну і што, што першы? У светлафора ж тры колеры: чырвоны, жоўты і зялёны. І мой аловак хуценька намаляваў светлафоры жоўты сігнал, што пасярэдзіне. Правільна, Палінка? Нічога не маю супраць. Цёма, твая чарга. Ну, Топа, ўсё роўна я перамагу. А вось і не. Жоўты аловак мой любімы. Я столькі розных рэчаў ім намаляваць змагу. О! А я таксама сваім чырвоным. Цёмачка, мы цябе слухаем. Я магу сваім алоўкам намаляваць пажарную машыну. Яна заўсёды нязменнага чырвонага колеру. Малайчына, Цёмачка, і табе плюсік. А я мёд, Памідор, банан, вішня, лімон. А яшчэ і груша, сыр, месяц на небе. О, яны ж жоўценькія. А ў мяне гранат, ружа, бахолка, усе чырвоныя. Стоп, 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 сябры мае, мы ж дамаўляліся па чарзе. Я ж так не паспею плюсікі паставіць. Да я колькі заўгодна прадметаў жоўтага колеру назваць магу. А я чырвонага. І гэта вельмі простая гульня для нас, Паліначка. Ай, давай што-небудзь больш складанае прыдумаем. Больш складанае, кажаце? Ну так. Ну, добра, можна паглядзець, якія з вас чараўнікі-мастакі атрымаюцца. А гэта як? А зараз убачыце, як, толькі спачатку падрыхтуемся, я зараз. Топа, ты не ведаеш, што яна прыдумала? Не-а, будзем у нейкіх чараўнікоў гуляць. А давай тады пераапранемся ў чараўнікоў, каб цікавей было. Давай, пабеглі. А вось і я. Цёма, Топа, я вярнулася. Вы дзе? Ой, і хто гэта да нас прыйшоў? Прывітанне. Прывітанне. Я чараўнік Топач. А я чараўнік Цёмыч. О, вельмі прыемна. Якраз вы мне і патрэбныя. Вы ж чараўнікі-мастакі? О, самыя сапраўдныя. Тады ў мяне да вас вялікая просьба. Кажы, чым зможам, дапаможам. Мы з сябрамі пачалі маляваць. Вось, паглядзіце. А трэба намаляваць апельсін, елачку і сліву. Апельсін аранжавы, Так, і ён не можа заставацца чырвоным. а елачка зялёная. Гэта ўсім зразумела. Елачка павінна быць зялёнай, а сліва фіялетавай. Але ўявім, што ў нас толькі тры колеры: жоўты, чырвоны і сіні. А толькі тры. Таму я да вас і звяртаюся. Вы ж чараўнікі мастакі, як перафарбаваць гэтыя малюнкі, калі ў нас толькі тры колеры? Як, як? А, думаем, думаем. А, успомніў. Ой, я успомніў. Дапаможаце? Ну, вядома, на тое мы і чараўнікі. Паспрабуем зараз апельсін аранжавым зрабіць. Толькі я спачатку чароўнае слова скажу. Добра? Трох-цібідох. О, гатова! Так. А малюй жоўтай фарбай паверх свайго чырвонага апельсіна. І убачыш, цуд адбудзецца. Ну, зараз паспрабую. Так. Ух ты! Атрымалася! А зараз будзем над тваёй жоўтай елкай чараваць. Так. Бяры сінюю фарбу і малюй паверх сваёй жоўтай елачкі. Так. Ой, ну и ну. Желтая елочка зеленой становится. А то ж мы ж чараўнікі. Нічога сабе! Ха-ха! Атрымліваецца! Вось, глядзіце! Зялёная. І засталося яшчэ сліву тваю фіялетавай зрабіць. Так, якую фарбу браць? Таксама сінюю. Таксама сінюю? Ну, добра. Бяром сінюю фарбу. І чырвоная сліва становіцца фіялетавай. Што і патрабавалася зрабіць. Малайцы, як вы мне дапамаглі! Мы рады, што ўсё атрымалася. Аліночка, а мультфільм нам за гэта пакажаш? Ну, вядома, пакажу. Глядзім, сябры мае. Ой, ну, вось і ўсё на сёння. Здорава мы ў чараўнікоў мастакоў пагулялі, праўда? Ой, сябры, а і на самой справе атрымліваецца цуд, калі змешваць розныя колеры. Ага. Паспрабуйце гэта зрабіць. Толькі разам з дарослымі. І не сёння, а заўтра, дамовіліся. А зараз час да адпачынку рыхтавацца. Зубкі чысцім, тварыкі і лапкі мыем. І ў ложачкі бяжым. Добрай усім ночы і чароўных разнакаляровых сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.